Добрый день, шановные гаспадарства, добрый день, шановные сябры. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Будем казать про тыдзень от 3 до 9 листопада. Я пропоную наступные 5 падзеяў. Первое, 9 листопада, 87-я гадавіна крышталёвай ночи. 7 листопада, 35 гадоў антыкамуністычнай акцыі Беларускага народнага фронту адраджэння. 4 листопада, локальные мясцовыя выборы ў ЗША. 3 листопада, 64 гады, як знеслі помнік Сталіна ў Менску. І 9 листопада, 62 гады з дня нараджэння Александра Тамковича. 8 листопада, 142 гады з дня нараджэння Вацлава Ластовскага. 5 листопада, 132 гады з дня нараджэння Кастуся Ізавітава. 5 листопада, 118 гадоў з дня нараджэння Михала Вітушкі. 4 листопада, 85 гадоў з дня нараджэння Евгена Гучка. 3 листопада, 143 гады з дня нараджэння Куба Коласа. 9 листопада, День памяти Владислава Ахроменки. 6 листопада, День памяти Олеся Шута. И 3 листопада, День памяти Змітрака Бедули. Первая падзея – это 9 листопада. Все вы ведаете, что с 9 по 10 листопада 1938 года в нацистской Немеччиной прокатилась хваля погромов габрейских, вельмі массовая. Чамусьці вайшло яно в гісторыю «Крышталёвая ноч», хотя в самім слове гэтым нема того трагічного адценка, якое адбывалася в тую жахлівую ноч. Были уже забитые люди и до Крышталёвай ночи, падчас яе таксама были забиты сотні габреяў. Але ж найбольш шкоды было нанесена маёмасці, бо нацистская Немеччина яна перешла от палітыкі, што габреі гэта изгоі в Трэцім рэйхе, да фізічнага вынішэння габреяў на всех территориях, что захопили нацисты. Поводом для этой страшной ночи з'явилася падзея, якая адбывалась во Франции, где молодый габрей польский Гришпан, он стрелял в немецкого дипломата фон Рата. Это здарылось 7 листопада, а 9 листопада якраз он помер. Подбухторенная геббельсовской пропагандой насельніцтва Немеччина разом с организованными нацистскими структурами и уладкавала гэты страшный погром, адкуль пачалося вынішэнне габреев в Европе. Чаму я кажу про гэтую падзею? Хотела подкрэсліць некалькі фактаў. Хотя мусил бы быть суд, потому что адразу забойца сдался французской полиции, але ж гэты суд так и не адбыўся, хотя нацистская верхушка вельмі рыхтавалась до суда во Франции. Але пачалася другая светная война с напада на Польшу. Причем самое такое цікавае, что бацькі забойцы, яны жили в Польше, бо ён якраз забил немецкого дипломата, абураны, як без не даўшы нават склаўшыся его семье, не нацисты выкинули в Польшу. Так вот, Польша адмовилась, каб бацькі забойцы были на суде в Немеччине, бо их попросили нацисты. И самый мусіць пикантный момент, чему суд ніколі так и не адбылся, нягледзячы то, что забойца в 1942 году опынулся под немецкой оккупацией и был выдадзены нацистам. Потому что, як оказалось, ободва, и немецкий дипломат, и этот габрейский хлопчик были гомосексуалистами. И просто вот першы лепшы повод для погрома был выкарыстаны. Таму суд не адбылся, бо казаць пра загінуўшого нацыста, якого зрабілі героем, што он был яшчэ гомосексуалістам, Геббельс вельмі не хацеў, Гітлер таксама. Так все оно неяк рассасалася, і лёс самого забойцы ён до конца невядомы, лічыцца, што ён загінуў в 1942 годзе в адным з нацысцкіх канцлагероў. Але ж гэта недакладна. Падкрэслю яшчэ два вельмі важных момантах. Ніколі не адбылася бы гэтая крышталёвая ноч, не было бы Холокоста и не было бы другой светлой войны, калі перед гэтым за 1,5 месяца до гэтай жахлівай ночи не адбыўся Мюнхенскі сговор, Мюнхенская сделка с нацистской Немеччиной. И другі момент. Беларусам трэба зразумець, что так, як было, не будзе. Вельмі небяспечна пагаджацца з палітыкай, якая сцвярджае, што беларусы изгоі.
Так белорусы-изгои их зрабілі практычна рабамі лукашэнкаўскага рэжыма пасля крывавай недзелі 9 жніўня 2020 года в Беларусі. Але то, што няма рэакцыі на тое, што беларусы-изгоі в Украіне, а гэта палітыка прэзідэнта Украіны Зеленскага, тое, што ідуць акты супраць грамадзян Беларусі, іх дыскрымінацыі в развязу, это вельмі небяспечна, потому што рана ці позна гэта можа прывесці да таго, што ўжо было в гісторыі Европы. Асабліва ўлічваючы тое, што беларуская нацыя перажыла вельмі жахлівыя часы. Самая магутная хваля камуністычных рэпрэсій была якраз калі была так званая калектывізацыя, калі чорныя вораны, гыбні даехалі да кожнай беларускай вёскі, бо тады ламалі хрыбет беларускай нацыі. Зараз ее таксама ламаюць. Хотел бы сказать каждому, кто подтрымливает политику, что белорусы изгои, что это здрадники белорусской нации. Никакие оправдания, что быть Беларусь какой-то агрессор, а не лукашенковская банда. Ни своя слабость, ни сувязь с ГБ, не есть оправданием тем людям, которые погоржаются на то, что белорусов по громадянству робят с изгоями. Это может закончиться вельми кепска. Жахливо. Так, як было ўжо в Европе в 20 стагоддзі. Я катэгарычна пратэстую супраць палітыкі, знішэння беларускай нацыі, як лукашэнкаўскай бандай, так і неабальшавікамі на Захадзе праз адну і тую ж палітыку ператварэння беларусаў в изгояў. Так не можа быць. Як не павінна была быць гэтая жахлівая ноч в нацысцкай Нямецчыне, якую ўжо ніхто не можа выкрасліць з гісторыі. Яна заўсёды павінна нагадваць аб тым жаху, якую пережила Европа. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, вельмі вас запрашаю квіцярню, якую адчынілі недавно беларусы. Гэта раён ронда Ветрачнай, квіцярня на Ветраку, вуліца Кабельская, 6. Калі ласка, каму трэба эксклюзівныя прыгожыя вельмі букеты, звяртайцеся. Свой да свайго па свае. 7 лістапада, як вы все ведаеце, уже в далёкім 1917 годзе адбыўся жахлівы бальшавіцкі пераварот. Гэта прывяло да знішэння десяткаў мільёнаў, а можа сотні мільёнаў людзей. Вось гэты камуністычны эксперымент, ва ўладзе якого вельмі доўга была Беларусь. А 35 гадоў таму назад адбыўся магутнейшы народны мітынг, які праводзіў Беларускі народны фронт адраджэння, антыкамуністычная акцыя, падчас якой на цэнтральнай плошчы беларускай сталіцы, тады плошчы Леніна, сёння плошча Незалежнасці, да ідала помніка Владимира Ильича Леніна былі прынесены дары ГУЛАГа, тое, куда кінулі камуністы вельмі значную частку беларускага народа. І сілы зла тады былі вельмі магутныя. І мала было пачаць прапагандовую моцную кампанію супраць БНФ. Там жанчына патаптала кветкі на пастаменце. Гэта выклікала проста камуністычную істэрыку в 90-м годзе. Яны забыліся, колькі мільёнаў людзей яны знішчылі, колькі людзям паламалі яны лёсы. Яны лілі кракадзілавыя слёзкі тады пра кветкі, але ж этого ім было мала. Праз некалькі месяцаў, напярэдадні всех спроб рэстаўрацыі ГКЧП, в турму был кінуты сябра ўправы БНФ Валер Седоў. На Валадарцы ён правёл некалькі месяцаў, большую частку з гэтага тэрміна ён галадаў. Дэпутаты апазіцыі на чале з Зіноном Пазняка зрабілі все, каб яго выцягнуць з незаконнага зняволення. Ён выйшаў на свабоду. Але ж змаганне в умовах несвабоды за сваю свабоду і свабоду людзей, якія на волі, яно жахлівае. Тая галадовка так магутна ударила па яго арганізму, што ён вельмі моцна ад гэтага пацярпеў. Я хацеў бы падкрэсліць ролю тут Зінона Пазняка, які заўсёды дапамагаў Валеру Седова, якого я вельмі добра ведаў. Вельмі прашу вас знайсці па Гуглу інтэрв'ю, якое запісаў Алесь Беляцкі у Валера Седова. Это можно по этих прозвищах знайсці на весне. Яно вельмі унікальнае.
Вы там поглядите, он каже по працу ГБшных структураў по развалу антикоммунистичных структур еще конца 80-х, пачатку 90-х годах, и вы можете побачить, як зараз працуют лукашенковские структуры. То же самое. Подкреслю, что там Валер Седов вельмі добра каже про Зенона Пазняка и докладно каже, и это все вельмі справедливо. И хотела подкреслить еще один момент, который так само есть в нашей истории, який замывается. То, что коли белорусам было вельмі тяжко, после брутальной зачистки площади 2010 года, Валер Седов, не глядя то, что он не занимался политикой, не глядя то, что у него уже тогда не было здоровья, и он вышел до Червоного костела с иконой и портретом лидера белорусской оппозиции Миколы Статкевича. Микола Статкевич и сегодня находится в зневолении. И все вот эти ГБшные структуры, які працюють по знішенню білорусів в Білорусі, які захопили діаспору, каб допомогти лукашенковській банді знішати білоруську націю, будуть зараз мовчати про одного лідера білоруської опозиції Миколи Статкевича. Бо тільки дякуючи йому, сьогодні білоруський народ може мати політичну суб'єктність. Еще один вельми важный момент. Валер Седов народился в соковику 1952 года в Грузии, в Тбилиси. И он был российцем. И он сам тлумачил, чему не завсёды активно удельничал в политике. Бо, будучи уже в Беларуси, и он зробился белорусским националистом. А лишь вельми поздно и тяжко это абсенсовал. И у него было такое не до конца разумение. Ему здавалось, нехай белорусы змагаються за Беларусь, а ён, як чалавек іншай этнічнай прыналежнасці, натуральна антикоммунизм, бо его семья вельмі потерпела от коммунистичных репрессий. Але ж все-таки основное мусить рабіць беларусы. Теперь Валер Седов, он помер в соковику 16 года в Варшаве, похованы в Менску, я был на его поховании. Так теперь Валер Седов в небесной Беларуси. Я вельмі ему вдячны за его героичный чин и 7 листопада 1990 года, и за ту голодовку, якую он трымал на Володарцы, каб показать, что белорусов нельга зламать. И абсолютно ему вдячны за то, что он казал, что заявляется белорусским националистом. Человек, який этнично расеец, абсолютно слушно казал, что сила ему дае вера в Бога и белорусский национализм. Белорусы, не забывайте про сапраўдных белорусских героев. Памятайте про могутнейшие акции, які адбываліся в конце 80-х, пачатку 90-х годов, каб знішчыць злачынную систему коммунизма. Памятайте, что нам еще трэба знішчыць злачынную систему лукашизма, и для этого трэба ведаць свою белорусскую историку, памятать про своих белорусских героев. Валеру Седову вечная память. 4 листопада адбыліся выборы мэра Нью-Йорка, а таксама губернаторов 2 штатов, Злучаных Штатов Америки. Перамога демократычнай партии, перамога антитрампистов, уникальная рэч. Мэром Нью-Йорка, великого города американского, який все ведают, где самая великая габрейская громада в свете, стал впершыню мусульманин, 34-гадовы Мамдані, які нават не нарадзіўся в Злучаных Штатах Америки. И он набрал одразу в первом туре больше 50%. Президент Дональд Трамп сказал, что эта перемога выкликана 2 рэчамі. Это тем, что шатдаун, а сапраўды такого кризиса и неплаты державным чиновникам, как зараз в Америке, еще не было. Это выкликано тем, что демократы блокуют прыняццё бюджета на будучы год в обоих палатах, в Сенате и в Палате представников. Это просто антитрамповская политика, какие страты несе Америка, никого не цікавить. А вот наконт другого можно паспрачацца, потому что Нью-Йорк ніколі не был городом, який падтрымліваў Дональда Трампа, не глядзячы то, что он там нарадзіўся. Між іншым,
Далей будзе дастаткова цікава, тому што пачнецца вайна новаабранага мэра з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі. Вот, нічого добрага это в Амерыцы не прынясе. Але ж я хацела падкрэсліць некалькі момантаў. Гэты малады палітык, пра которого яшчэ неаднойчы прыгадаюць, ён пачынаў, был абраны депутатам мясцовым па акрузе, дзе большасць былі мусульмане. Але ж зараз вот гэтыя меншасці, якія мелі прывілеі да Трампа, яны практычна скансалідаваліся, в тым ліку включаюць себя яны і габрэяў. Вось. І от першыню мы маем мусульманіна і будучы крызіс дэмакратычнай партыі. Таму што ён в адкрытую прыхільнік дэмакратычнага сацыялізма, такі вот лева-радикал быццам бы. Трамп его называет камуністам в адкрытую. А я нагадаю, што я даўно ўжываю тэрмін «не бальшавікі». Вось практычна зараз аказваецца, што ўжо больш паловы прыхільнікаў дэмакратычнай партыі, яны в адкрытую не бальшавікі. Што выклікае, натуральна, жах у умеренных демократов, традыцыйных демократов. Але ж іхні час прайшоў, бо падзеі в Злучаных Штатах Амерыкі адбываюцца імкліва. Таксама два штата взяли демократы, там перемогли женщины, бо гендер. Причем вице-губернатором одного штата так само стала мусульманка. Хотел бы еще отзначить, что напередодні этих выборов, на мой погляд, Трамп сделал помылку, коли подтримал кандидата альтернативного переможцы. Это так само демократичная партия. Косьмі, он калісьці быў мэрам Нью-Йорка, он прайграў праймеріз дэмакратычнай партіі і нават неяк так незграбна адмаўляўся ад падтрымкі Дональда Трампа. Я лічу, што это абсалютная тактычная памылка з боку адміністрацыі, але ж это іхнія справы. Больш важная іншая рэч. Справа ў тым, што ва ўсім свеце зараз вельмі цяжка хрысціянам. Не толькі на Захадзе, дзе палітыка не бальшавікоў, яна кого хочешь, может засунуть во ўладу, вы бачыце, мусульманин в Нью-Йорку, мусульмане во ўрадах еўрапейскіх краінах, это абсолютно нормально. Вось. Але ж в шмат таких краінах христиан просто вырезают зараз. И одна из таких краінаў з'яўляецца Нигерия, одна из самых потенциально могутнейших краінаў света, потому что хотел бы нагадать, что в Африке зараз нараджается траціна всех детей света. Так вось, там просто адбываюцца жахлівыя падзеі, калі сапраўды хрысціянаў вырезают. І Дональд Трамп якраз напередадні голосования в Нью-Йорку, где брали мусульманина, нават грозился вести войски Злучаных Штатов Америки в Нигерию. Что было для меня абсолютно нечаканно, бо мне здавалось, что свет давно змирился, но режут христианов, ну и что? Нікога это не цікавіцца, света іншыя праблемы. Тут вот такой асіметрычны адказ атрымаўся. Мы бачым, што іслам на пад'ёме, гэта відавочна. І мы ўжо бачым рэакцыю некаторых дзеячоў Ізраіля, якія звяртаюцца да габрэяў Нью-Йорка, каб яны пакідалі гэты горад, бо далей будзе горш. Паглядзім, ці спраўдзяцца гэтыя прагнозы. Я не сцвярджаю так, але ж цалкам магчыма. Бо Злучаныя Штаты Амерыкі сёння, таксама, як весь цывілізаваны свет, вельмі цяжкой сітуацыі. І простага выйсця з гэтай сітуацыі няма. Гэта відавочна. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, запрашаю вас, всіх, хто меня чуе, в наступную неделю, 16 листопада, на традыцыйную беларускую акцыю о 14 гадзіне на помніку Каперніку. Калі ласка, штотыдзень помнік Каперніка ў недзелю о 14 гадзіне. Свой да свайго па свае. Четвертая падзея, гэта уже далёкі 1961 год, я яшчэ нават не нарадзіўся. Калі 3 листопада ночью был знесены велізарнейшы помнік Іосифу Сталіна, які стаяў на цэнтральнай плошчы. Сёння это Кастрычніцкая плошча, а будучыня плошча Кастуся Каліновскага в вольнай Беларусі. Гэты аграмадны помнік зрабілі ўжо в позні час. Рабілі его тады лепшыя скульптары, якія былі в Беларусі, бо натуральныя грошы выдзяляліся і все астатняе.
Там был и Асгур, вот, и іншыя вядомыя беларускія скульптары. Прастаял он всего некалькі гадоў. Я ведаю дакладна, мне распавядалі ўдзельнікі того, як адбываўся дэмантаж гэтага помніка, што Сталін вельмі не хацеў уходить, его вельмі цяжка зносілі, але ж знеслі. Знесены былі і іншыя помнікі, бо толькі в адным Менску іх яшчэ некалькі было на бачных месцах, акрамя таго былі яшчэ на прадпрыемстваў. Все гэтыя ідалы сышлі, бо Сталіна пагубіла тое, што в адной з хваляў рэпрэсій вельмі моцна закранулі камуністаў. Гэта было в 1937 годзе. Таму был і 20-й з'езд, і 22-й. І гэты антилюдскі, людажэрскі курс камуністычнага эксперимента был звалены толькі на аднаго Сталіна, хаця яны все людажэры, што Ленін, што Сталін, што Троцкі. І вельмі цяжка паміж імі правесці нейкія рысы. Але ж вельмі добра, што гэты помнік сышоў. Чаму я кажу пра гэта? Таму што в часы лукашэнкаўскай дыктатуры помнікі Сталіна павярнуліся в Беларусь. Такой адбыўся таксама эксперымент, ён абсалютна невыпадковы. Вярнулася лінія Сталіна, абсалютна штучная, каб падкрэсліць роль камуністаў падчас Другой светнай вайны, хлуслівую ролю. Бо силы, якія захапілі ўладу ў Беларусі, это зноў-такі рэваншысцкія сілы, ГБшныя сілы, посткамуністычныя сілы. Але ж час іх таксама абмежаваны. І тут, калі мы кажам пра Беларусь, то я прыгадываю інтэрв'ю аднаго з актывістаў яшчэ в канцы 80-х гадоў, якое праскочыла па тэлевізіі, які казаў на плошчы Незалежнасці, якая тады была плошча Леніна, што не будзе нармальных пераменаў у Беларусі, покуль стаіць вось гэты ідал. Ідалы, помнікі Леніна, яны стаяць сёння на Беларусі, стаяць упэўнена, шмат людзей засуджана за апошнія дзесяткі гадоў, якія спрабавалі па-народнаму дэмантаваць гэтых ідалаў. І палітыка людажэрская, якую закладал яшчэ Владзімір Ленін, сёння ажыццяўляецца лукашэнкаўскай бандай. Яна вельмі жахлівая, таму што самое страшное в этой политике, что она цалком перетворяет людей в рабов. И небяспека сегодня белорусской ситуации, что вот эта белорусская катастрофа, и она имеет еще такие оттенок, какие вы можете памятать по ГУЛАГу. Коли сталинская банда побачила уже нарешті и в криминальников некую погрозу, и началось массовое всучивание воров. Вот на великий жаль, бачно уже, что массовые арышты, массовые зневолення, а зараз в Беларусі недзе 5-6 тысяч палітвязнёў, якія знаходзяцца за кратамі, і пра гэта практычна все маўчаць, а можа нават і больш. І самае страшнае не толькі гэтыя лічбы, якія паменшаны в некалькі разоў дзякуючы всем гэтым Ціхановскім, Цапкалам і прочыя шушеры, якія быццам бы лідеры беларускага народа. А самое страшное, что эта система, якая столько помников проставляла катам на территории Беларуси, знішает политвязнёў як особаў и примушает их служить себе. Это так само, як сучивали воров в ГУЛАГу. И это все якраз звязано с той пачварай Сталиным, помнік якого нарешті упал в Менску, на центральной площади, хотя, когда его ставили, они думали, что ставили на веки. Лукашенко и его банда, и она так само не вечная. Конец этой банде будет, что подкресливая эта историчная подея, про якую я кажу, знос помников кату Сталина в столице Беларуси в 1961 году. Свой до своего по своем. Шановні сябры, вельмі прашу падтрымаць мой YouTube-канал, YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Вы бачыце, як зараз цяжка, упалі прагляды, гэта все не выпадкова. Таму в першую чаргу прашу, каб вы распаўсюджвалі інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, каментуйце, калі ласка, цалкам глядзіце, вельмі вас прашу перадачы, бо яны вельмі цяжка даюцца. І калі ласка, будьце з намі, будьце разам. Давайте разом отбудуем гэты YouTube-канал. Свой до свайго па свае. Пятая падзея – гэта
памятныя даты тых беларусаў, якія в небеснай Беларусі. Таму вельмі лаканічна я пра іх скажу. 3 листопада 143 гады з дня нараджэння Куба Коласа, другого Міцкевіча. Абавязкова не забывайце пра класіка беларускай літаратуры, бо беларускую нацыю без беларускай літаратуры вельмі цяжка уявіць. Не забывайцеся пра тое, што Якуб Колас быў палітвязень. Ён на Валадарцы адседзеў некалькі гадоў за ўдзел у з'ездзе настаўнікам Мінскай губерніі. І не забывайце, што да апошняга свайго ўздыха ён змагался за беларускую мову. А вершы і паэмы его і проза ёсць сапраўды класіка беларускай літаратуры. Мы памятаем вечная памяць Якуба Коласу. 4 листопада 85 гадоў з дня нараджэння Евгена Гучка. Не мог не сказаць хоць пару слоў пра гэтага беларускага паэта. Это был вельмі актыўны сябра клуба беларускай інтэлігенцыі «Спадчына», мужны чалавек, которого я асабіста вельмі добра ведал. Ён таксама уже в небеснай Беларусі. Вялікі дзякуй, Евген, за все тое, што ты зрабіў для Беларусі. Светлая памяць. 5 листопада 118 гадоў з дня нараджэння Михала Вітушкі. Это лідер пасляваеннага беларускага супраціва. До гэтага часу невядома, калі ён загінуў, таму што Габня настойвае на тым, што его забілі в канцы 40-х гадоў. Ёсць інфармацыя, што ён памер сваёй смерці ў 2006 годзе. Але ж і Чорны кот, і Міхал Вітушка, яны в гісторыі беларускай нацыі, і ніхто не зможа выкрэсліць імя беларускага генерала з гэтай гісторыі. Светлая памяць. А 5 листопада 132 гады з дня нараджэння Кастуся Ізавітава, іншага беларускага генерала, выбітнейшага дзеяча в першую чаргу этапа Беларускай Народнай Рэспублікі, дзе ён займаў таксама розныя пасады, які шмат што таксама зрабіў для Беларусі, які загінуў пакутніцкай смерцю в застенках НКВД в 46 годзе. Светлая памяць беларускаму генералу. 142 гады 8 листопада з дня нараджэння аднаго з лідераў беларускага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя Вацлава Ластовскага. Ён быў прэм'ер-міністрам, другім прэм'ер-міністрам Беларускай Народнай Рэспублікі, вельмі вядомы дзеяч, вельмі цікавы пісьменнік, вельмі шмат што зрабіў в розных галінах. Таксама загінуў мученічскай смерцю. Светлая памяць Вацлаву Ластовскаму. І 9 листопада нарадзіўся мой равеснік, 62 гады з дня нараджэння Алеся Тамковіча, які з'яўляецца уже сучасным летапісцам беларускага супраціва лукашэнкаўскай банды, які за свой кошт надрукаваў некалькі дзесяткаў кнігаў пра барацьбу беларускай нацыі супраць лукашэнкаўскай банды. Алесь здзейсніў подзвіг, таму што пасля цяжкай хваробы заняцца той справай, якой ён заняўся, практычна ён гэтыя кнігі рабіў сам, вельмі прыкладаў асабісты шмат высілкі для гэтага, за што ему вялікая павага і пашана. Так гэта сапраўды вельмі жыццёвы подзвіг. Вялікі дзякуй, Алесь, за все, што ты зрабіў. Спадзяемся, што в небеснай Беларусі ты таксама молішся за нас, за Беларусь, каб з беларусамі все было добра. Светлая памяць. Ну і дні памяці. 3 листопада дзень памяці Змітрака Бедуля. Абавязкова мусіў сказаць пра гэтага беларускага пісьменніка габрэйскага паходжання, таму што ён памер вдалі ад Беларусі. Адбылося перепахаванне, это вельмі важна для ўсіх, асабліва да дыаспары, якая сённяшняя. Бо цяжкі лёс всёй беларускай нацыі. Хацеў бы нагадаць, што Змітрок Бедуля сябраваў з Янкам Купалам. Сапраўды, гэта вельмі цікавы беларускі пісьменнік. Светлая памяць. 6 листопада дзень памяці Алеся Шута. В 2019 годзе не стала гэтага депутата незалежнасці, лекара Салагойскага района. В першую чаргу ён мне запомнился, его добра ведаў сваёй інтэлігентнасцю. Такіх ось беларускіх інтэлігентаў вельмі шмат па розных райцэнтрах. Ну і я ніколі не забуду, як Алесь Шут паказваў спіну, сінюю спіну ад катаванняў
Бо ніхто не павінен забываць пра тую ноч, калі была растоптаны парламентаризм Беларуси, калі депутатов оппозиции БНФ гвалтом выкинули с голодовки с парламентской залы Верховного Совета 12-го скликання. Таму вот гэтыя сённяшнія беды яшчэ таму, што тады вот гэтыя гэбісты і камуністы смяяліся, калі бачылі пакуты беларусаў, бачылі сінюю спину депутата Олеся Шута. Вечная память Олесю. Ну и самое апошняе, это 9 листопада в 2018 году констатована была смерть Владислава Ахроменко в шпиталі польскім. Хотя уже было зразумела, что уже не выйдзе он з комы на некалькі дзён раней. Таксама мой равеснік, таксама мой калега, але ж в адрозненне ад мяне гэта яшчэ вельмі цудоўнейшы просто беларускі пісьменнік, вось драматург, журналіст. І вот в апошняй іпастасі ён мусіць зрабіў просто неверагодны подзвіг. Вот той сітуацыі, калі вся Беларусь захоплена ГБшнай бандай на чале з Лукашенком, ягоныя перадачы на радыёрацыі спачатку один раз на тыдзень, а пасля 2 раза на тыдзень. Гэта былі магутнейшыя удары па Габні. І магчыма, што Владислава таксама Габня забіла. Ён шмат зрабіў, мы заўсёды пра яго памятаем. Рух Салідарнасці разам спрабаваў в Чернігаве, каб былі акцыі якраз в гэтыя дні памяці Владислава Ахроменка, бо ягоная асоба, яна абсалютна натуральна лучыць дзве краіны, Беларусь і Украіна. А ж вы бачыце, што робяць зараз з Украінай, вы бачыце, што робяць гэта з Беларусю. Вось, это просто жах. І якраз вось гэтаму і супрацьстаяў все сваё жыццё Владислав Ахроменко, які пахаваны в Беларусі, в Менску, так, як ён хацеў. Светлая памяць Владиславу, светлая памяць всем беларускім героям.